Мяне калісьці Мікалайчанка запісваў. Чуў такога журналіста са «Свабоды»? Але Мікалайчанка. Мікалайчанка? Ён ужо на пенсіі. Ён А, ну, так, конечно. быў Ну. у Салігорску, мы сустракаліся, так я расказаў за сваю сям'ю, што маю ж матку расстралялі ў Слуцку. І бацька сядзеў, яшчэ мяне і на свеце не было. А, так, а, выбачайце, як прозвішча ваша, імя? Так, Козак мая фамілія. Козак. Да. Козак. Крушыну Рыгора чуў такога? Ну, вядома. Это мой двоюродный брат. Во, Рыгор Крушына. Яго ж тады нельга было пры саветах Конечно. чытаць. Я чытаў, ведаеце, «Новы шлях», такі часопіс выходзіў. І ён друкаваўся там, Кавыль, Міхась. Кавыль, это са Слупчыны хлопцы. Да, Всё. о, Краўцоў Макар, Косцевіч, да, напісаў «Мы выйдзем сильными». Да, Вот это, мы, да. который, да. Так вот, я, это, Уладзімір Клішэвіч, Вот, оттуль, Клішэвіч. Лявон Случанін, Ян Казолак, это все наши земляки. С Крушином они тут редагавалі ў час вайны газету «Случчыну». Во. О. Ну, я яго не бачыў ніколі. Мо бачыў малы лишь, я 36 года, што. Таму што сёння, як і заўсёды, Я з яго сынам па інтэрнэту разгаварваў трохі, ён жыве в Амерыцы. На 2 гады маладзейшы за мяне яго сынок. Я яго ніколі не бачыў, они ў вайну выехалі, так вот, самі. На сваёй зямлі. Ну, это ж і правільна зрабілі, это ж в 44-м разам з немцамі, хто паспеў, хто это, да. А як Крушына быў дырэктарам трохі кінатэатра тут. Это ж наши захватили, эх, бы слугаў, он нашим людям показывал фильмы. Ну, это мы ведаем, да, што зачышчалі, і гэта і апошняя краіна наша, якая засталася вот стаяць, яны павінны былі з намі стаяць там і кантралююць. Што ты кантралюеш, каго ты кантралюеш? На это я, Жаль, события Случчына багата, але ж люди, тупо у мяне толькі родственников, столькі племянников, ни одного нема. Калі не скажу, да лампочки это. Павінны памятаць, што ён мае вельмі вялікія шансы. На жаль, так. Ну, тым больш, значыць, трэба лучыцца тым, каму, як кажуць, не абыякава, Ну, хто як мой брат старший все своим детям меня критиковал всё. То обзывал мне, так они, я говорю, казаў бы правду, что дядька Миша с этой коптилки учился ж без единого подручника, я 10 классов кончил. За 7 километров ходил в школу. Я окончил Ленинградский горный институт, рабіў все жыццё отдал шахте. Вот такие справы. Я тут жыву ў цэнтры. Вот. Я ўжо 16 год як у Слуцку. Я і да вайны жыў у дзядзькі сіратой. Ну, в общем, А яшчэ раз, Козак Михаил Николаевич. Михаил Николаевич. Да. Ну, вельмі прыемна, што Васіля што мы з Вітку вамі. чуў такога? Ну, вядома. А ну, мы земляки, он з нашай вёскі. Ну, я яго то не знаў асабіста. О, я не у Еўлічы на Радаўніцу ішоў, так ідуць людзі з Радаўніцы, я вершам як начаў шпарыць, так кажа: «Вітка прыехаў». О, во. Чакайце, а вы вёску не называлі? А якая вёска? Назва? Еўлічы это где Василь. Еўлічы. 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 Это в 12 километрах на запад от Слуцка. Потом был академик Филиппович, доктор, с бацькам моим на войне Первой мировой. Так, бацька мой ему письма бацькам писал, а он стал потом академиком. А бацька мой ровесник Жукова, тоже бацьку захваловывали на курсы красных командиров в Москву. Так землю тут давали уже, так он на земле и потом у ГУЛАГ трапіў. Вот так. Ну. Ой, вот дзякуй Богу, я цябе ўбачыў. Вот, ты ж где-то в Норвегии был, мабыць. Быў, да. И сидел, сколько же ты тут там сидел? Дзе, ў Нарвегіі? Да. Не, у нашай турме. 10 месяцаў. 10 месяцев. Пашанцавала, што быў першы, каб зараз дык Да. А то, что але это убей президента за той верш, мабыць, это. Ну так, да, то. Выцянуць, памаглі, тады людзі мітынгі рабілі, конечно, за мяне стараліся. Каб адзін, дык і тады б сядзеў. Але людзі там у Мінску. А я з дзяцінства запушчаны. Вучыўся ў школе, все хвалілі калгасы. О, а я сяжу, да баюся сказаць, Чаму ж там, чаму я голы, босы хаджу, вот такого счастья. За 7 километров босы збіраў скарынкі на сашы этой брестской, есть ж хотелось. Голод был, ну як выжили. Вот. Все, що ми сьогодні робимо, воно будується на подмурку Ой, да. тисяч. Потом в этом войску хвалили меня все время, як служил в войску. Вот белорусы, кажут, что не скажешь, зроблять лепш, чым надо. Конечно, нам Толку. хотілося б, А, щоб толку. гэты дзень, гэтае свята були на державному Выбачайце, а калі гэта, ў якім годзе, помніце, там з вамі інтэрв'ю на «Свабодзе» рабілі? Это где-то в начале 90-х годов. О, даўно ўжо. Ну, Я калі, можа, тэлефон дасце, ёсць такі Дзіма Бартосік. Я его Ведаеце, бачу, тут, я его чую по «Свободе» часто. Он Каб поехал. прыехаў, хай зробіць яшчэ, ну, Да, ён цяпер ездзіць інтэрв'ю. па вё- Мы гучна, да? Выбачайце. Блін, цішэй. Мільйони. Занадта гучна. Далі галасісты. Так. Пасля 70 год советского Меня ж у Солигорску арыштовали за мой голос. 500 тысяч стояли в 96-м году. Все. Тем не менее, стяг залунаў, ён быў зняты, Беларусь абудзілася, і яна абудзіцца пасля 20, 23, ці колькі б там не было год панавання гэтага рэжыму. Курну я пакуль не. Таму дзякую всім нашим Поводу там. патрыётаў, якія ахвяроўвалі сабою дзеля Беларусі, будуць сведчаннем нам, сведчаннем, што Беларусь пераможа. Жыве Беларусь! Слова мае прадстаўнік «Разам» Наталля Толстая.